Уладзімір Караткевіч, «Родная мова», урывак. Дзве старонкі, 20 ці 200, а можа, тысячы тысяч, усё адно, нават іх будзе мала, каб годна ўславіць цябе, родная беларуская мова, таму што мільёны тваіх людзей самым існаваннем сваім, з самага пачатку дзён, кожным трапным словам, кожнай любоўнай ці гнеўнай думкай, кожным знішчальным, здзеклівым, іранічным або, наадварот, добрым, лірычным сказам славяць цябе і славіць будуць, пакуль не скончыцца жыццё людское і думка людская на зямлі. Мова Скарыны і Путнага, мова Багдановіча і Купалы, Багушэвіча і Коласа, мова соцень геніяў, што яшчэ прыйдуць, мова настаўнікаў і паэтаў, вучоных і кампазітараў, але перш за ўсё мова 10 мільёнаў людзей па ўсім свеце. Няма цябе, і вось няма суцяшэння горы. Няма цябе, і вось нямы язык. І нельга сказаць слоў радасці. А калі убіць сабе цалкам у галаву дурную думку, што ў нейкім далёкім будучым цябе не будзе, то нашто нам тады такая будучыня? Таму што усе мы, ад настаўніка да паэта, любім цябе. Таму што ты самы важлівы наш здабытак. І мы ў меру сіл нашых не дазваляем і не будзем дазваляць, каб нехта выказваў да цябе пагарду.